Вітаю вас, паважаныя тэлегледачы. Сёння у праграме «Святыні Беларусі» мы наведаем невялікі горад Шчучын. Раскажам пра калегію піяраў і касцёл Святой Тэрэзы. Касцёл з'яўляецца таксама санктуарыем Маці Божай Фацімскай. Горад Шчучын размясціўся на раке Тураўка на захадзе Беларусі і мае багатую гісторыю. Па адной з версій такую назву горад атрымаў з-за вялікай колькасці шчупакоў у мясцовай рэчцы. Па іншай ад аднаго з уладальнікаў мястэчка па прозвішчу Шчука. Архітэктурнай пярлінай Шчучына можна назваць палац Друцкіх-Любецкіх, пабудаваны ў класічным стылі ў канцы 19 стагоддзя. Яго заклаў Францішак Ксаверы Друцкі-Любецкі. З яго імем звязана развіццё Шчучына. Міністр фінансаў Рэчы Паспалітай ведаў, як ажывіць мястэчка. Аляксандр Друцка-Любецкі, які заканчваў будаванне палацу, настолькі палюбіў гэтыя мясціны, настолькі палюбіў мястэчка Шчучын, што пажадаў, каб яго род, яго родзічы былі пахаваныя таксама ў гэтым месцы. Касцёл Святой Тэрэзы ад гэтага часу становіцца не толькі месцам праслаўлення Бога, але таксама апошнім прыстанкам для роду Друцка-Любецкіх. Дадзены палац мае прыгожы і запамінальны знешні выгляд і немалыя памеры, таму карыстаецца папулярнасцю сярод турыстаў і падарожнікаў. Акрамя самого палаца, у палацавы комплекс у горадзе Шчучын уваходзіць некалькі былых не вельмі прыкметных гаспадарчых будынкаў. Палац з'яўляецца архітэктурным помнікам, гісторыка-культурнай каштоўнасцю і важнай славутасцю Беларусі. На шчасце, палац у горадзе нядаўна быў цалкам адрэстаўраваны. У 1436 годзе ўпершыню ў гісторыі згадваецца мястэчка Шчучын. Першыя згадкі звязаны з існаваннем тут парафіі і касцёла святога Якуба Апостала. Шчучынам у гістарычных віхрах валодалі кішкі, радзівілы, юдзілы, давойны. Апошні прадстаўнік з роду давойнаў, якім належаў Шчучын, памёр у 1576 годзе. І Якуб Лімант – гэта італьянскі род выхадцаў з Фларэнцыі, якія перасяліліся ў Рэч Паспалітую адначасова з польскай каралевай Бонай Сфорцай, набывае Шчучын. Праз некаторы час яго унук Ян Лімант быў спайманы на тым, што двойчы закладваў Шчучын. Выкруціцца з гэтага становішча яму атрымалася толькі, калі ён памёр. Усе пазыкі перайшлі да старэйшага сына, але і ён неўзабаве памёр. Жонка Яна Ліманта, Ганна Палубінская, хаваючыся ад крэдытораў, выходзіць другі раз замуж за Юрыя Юзэфавіча Глябіцкага, які выкупіў усе заклады Лімантаў. У пачатку 18 стагоддзя з пасагам Тэрэзы Юзафовіч Глябіцкай Шчучын пераходзіць ва ўладанне Яна Сцэпіёна, дзяржаўнага дзеяча Вялікага княства Літоўскага, кашталяна Смаленскага. Ён таксама быў выхадцам прадстаўнікоў італьянскага роду, якія з'явіліся на тэрыторыі Рэчы Паспалітай у 1518 годзе. У шлюбе з Тэрэзай Друцка-Любецкай Юзаф Сцэпіён меў адзіную дачку Марыю Сцэпіён дель Кампа
якую ва ўзросце 14 гадоў маці выдала замуж за свайго роднага брата, Францішка Ксаверая Друцка-Любецкага. Вяселле адбылося ў 1807 годзе ў Шчучане. З пасагам 29-гадовы Францішак Ксаверы атрымаў усе землі Сцыпіёнаў на прасторах былой Рэчы Паспалітай. Касцёл быў пабудаваны ў 1826 годзе на супрацьлеглым беразе ад палаца. Быў асвечаны ў гонар святой Тэрэзы Авільскай. Класічны воблік касцёла зараз гарманіруе з сучасным палацам. З вышыні птушынага палёту касцёл выглядае як крыж. Вначале был построен деревянный костел под названием Святого Юрия. Потом он в каком-то моменте истории сгорел, ну и было принято решение построить такой мураванный костел. У 1822 годзе Ксаверы Друцкі-Любецкі пачаў будаўніцтва мураванага касцёла. Монахі-піяры са свайго фундуша дадалі да будаўніцтва касцёла яшчэ 7500 рублёў срэбрам. Этого костела инициатором были князья Друцко-Любецкие, они как бы в основном были фундаторами этого костела. Вот. И ровно 300 лет в этом году исполняется как раз в 1718 году, как он пригласил Друцко-Любецкий нас, пияров, сюда, в Щучин. Піяры – каталіцкі ордэн, заснаваны ў 1597 годзе іспанскім святаром Іосіфам Каласанцам, у 1621 годзе зацверджаны рымскім папай. Пры касцёле была створана семінарыя і вышэйшая школа, якія праіснавалі 100 год, і пасля розных рэарганізацый былі зачыненыя ў 1832 годзе. Школа была вядомая дасканалым вывучэннем розных навук, а таксама вывучэннем усходніх моў. Пры касцёле існавала вялікая бібліятэка, якая па колькасці фонду саступала толькі бібліятэкам Вільні і Гародні. Мэтай піяраў было выхаванне і навучанне юнацтва праз стварэнне шырокай сеткі сваіх калегіумаў, а не палітычная ці місіянерская дзейнасць. Вучэбны курс падзяляўся на 7 класаў. Платформа вучылі пісаць, чытаць і пачаткам арыфметыкі. Інфіма – тыя ж самыя прадметы і катэхізіс, граматыка, латынь і пераклады з яе, матэматыка. Навучанне было бясплатнае, плата бралася толькі за канвіт, інтэрнат. Найбольш збяднелыя вучні утрымліваліся за кошт ордэна. Щучин был небольшой, но вот где сейчас опытная станция, научно-исследовательский институт, это была школа повшехна, то есть 7-летка обязательная. Это уже было с 20-й год и до 39-го. На месте первой школы и гимназии сейчас это была гимназия. И был лицей педагогический, ну так колледж, скажем. И лицей этот педагогический был еще у пияров. Пияры, когда пришли сюда, естественно, молодежь больше привлекалась. Мы были тут духовой оркестр, причем духовой оркестр был, у них руководитель из Варшавы вызвали, занимались. Как бы я являюсь монахом, пияром. Моя история прибытия, скажем так, и вступления в этот орден связана с еще одним большим пияром, известным отцом Ройком Станиславом, который работал и служил в Лиде. И я как бы вместе с ним вырос, и смотря на его стиль жизни, мне это сподвергло к тому, чтобы вступить именно в этот орден. А поскольку орден пияров занимается воспитанием детей и молодежи, мне это очень нравится, и действительно возможность передачи молодому поколению глубокой веры. В большом количестве этих детей и молодежи приходит к нам сюда, и стараемся им передать азы. Ну, около 600 детей у нас. Сярод навучэнцаў школы можна назваць такіх вядомых беларусаў, як Ігнат Дамейка, даследчык Чылі, Казімір Нарбут, асветнік, Ануфрый Петрашкевіч, паэт, Юліан Корсак, паэт,
Выкладчыкам і рэктарам шчучынскай школы быў вядомы ў тыя часы Станіслаў Юндзіл. Это все было их фонд, их деньги, их земля. И вот они, 2 гектара вот здесь вокруг костела было предоставлено. И вот за кладбищем еще, за католическим кладбищем, еще был большой участок земли. Сам Шчучын у той час таксама пачаў хутка развівацца. Паляк нямецкага паходжання пабудаваў тут фанерную фабрыку, і насельніцтва горада павялічылася. Асабліва шмат было моладзі. Пасля смерці князя Францішка Ксаверыя шчучынская маёмасць пераходзіць да сына Александра Друцка-Любецкага. Шчучынскі касцёл у той час быў вельмі прыгожы і багата аздоблены, дзякуючы падтрымцы шчудрых гаспадароў і фундатараў. Меліся велічныя арганы і цудоўныя італьянскія вітражы. Агульнае гаспадарчае жыццё Шчучына таксама наладжвалі друцкія любецкія. Яны заняліся лесаводствам. Пабудавалі млын і бровар. У сярэдзіне 19 стагоддзя сфарміравалася гандлёвая плошча, зараз плошча Свабоды, на якой адкрыліся флігелі, сёння кнігарня, крамы, гасцінны двор, паштовыя дамы. Всё гэта змяніла аблічча Шчучына, ён стаў культурным і гаспадарчым цэнтрам. Не забывалі друцкія любецкія і пра духоўнае жыццё. Аднак пасля паўстання Кастуся Каліноўскага для касцёла надышлі цяжкія часы. На тэрыторыі былой Рэчы Паспалітай расійская ўлада будуе цэркві. Не абмінулі цяжкія падзеі і Шчучын. Касцёлу Святой Тэрэзы пагражала закрыццё. Когда был второй раздел Польши в 1860 году по указу губернатора Виленского, которому принадлежал Щучин, костел хотели преобразить в церковь. И был уже указ им подписан, все. И тогда друцкие, любецкие обратились непосредственно к царю через губернатора с просьбой оставить костел, а они на свои деньги построят церковь Святого Михаила. У мястэчку з'яўляецца царква Міхаіла Арханёла у псеўдарускім стылі. Месца было выбрана ў Шчучыне для царквы сімвалічнае, насупраць касцёла, на месцы разбуранай каталіцкай капліцы. Вот они построили эту церковь, а костел остался. В этом костеле до 1961 года так и стояли скамейки, на которых всегда семья друцких любецких. Уже перед войной была только княгиня и ее младший сын Ян. Княгиню все очень любили и уважали, что она была очень доброй, и такой человек, благотворительность была ее неимоверной, так и говорили. До 1939 года, пока они здесь жили, то в основном все, что было связано с нашим костелом, это все была забота и опека семьи друцких любецких. То есть все иконы, образы, все фигуры, которые там есть, вся утварь, все это было. В Ищелне недалеко была открыта школа специальная для девочек, которые занимались вышиванием всех покрытий, ряс, рис, скатерти, все это было. И это тоже спонсировали они. У 1867 годзе кляштар быў закрыты, а касцёл стаў парафіяльным. Пасля Другой сусветнай вайны ў 1954 годзе кляштарная пабудова перададзена вайсковай частцы. Мясцовы ксёндз быў пераведзены ў другі прыход. В 50-м году, утром, когда пришли в костел, увидели совершенно другого ксенза. То есть они ночью, тот уехал, а этот приехал сюда. И уже он работал здесь до 1961 года, это Петраш. А во время войны и революции, обыкновенно работали, служили, потому что была церковь. Маёмасць касцёла вывезлі ў іншы касцёл вёскі побач.
Невядома куды потым трапілі срэбраныя падсвечнікі, чашы і іншыя культавыя рэчы са шчучынскага касцёла. Касцёльныя арганы, прыгожыя венецыянскія вітражы былі знішчаны. Костел закрыли ночью по-бандитски в 1961 году. В военкомат вызвали ночью водителей грузовых автомобилей. Привезли в час ночи, зампредседателя райисполкома здесь была Ильчкова, и она дала команду в костел идти и выносить все. Водители сели в машины, взялись за рули и сказали: мы повезем, вы нам приказали, но выносить мы ничего не будем, ломать мы ничего не будем. Выносили, на машины сбрасывали, Выщелна в костел, он закрыт был, отвезли часть сломали. Перед алтарем висела большая в серебряной оправе красная лампада, то есть знак того, символ того, что в алтаре тело Христово, она всегда горела. Этого никто не знает, куда это девалось, что мы в свое время, потом в 90-е годы писали в Министерство культуры, куда орган, потому что его, естественно, сломали. Здесь же под костелом и гробница, склеп Друцких Любецких, тоже там сломали, вытащили, разломали это все. Потом вот уже 1996-8 год уже открыли, там посмотрели, там почистили, но только кусок надгробия такого нашли, а это все было вытащено, разграблено. У лютым 1969 года рашэннем Савета па справах рэлігій пры Савеце міністраў СССР будынак касцёла перадалі вайсковай частцы пад клуб. Вернікі вымушаны былі праводзіць набажэнствы пад адкрытым небам. Рядом с алтарем была дверь, и вход был в сакристию. Но военным это мешало, они забрали это помещение, и вот тогда был пристроен вот тот аппендикс, который там сейчас и есть, закрытие. Ну, решили, что это так и оставить. А вообще это костел, это типичный классический, это крест. Толькі ў кастрычніку 1988 года было дазволена перадаць будынак рэлігійнаму таварыству католікаў для выкарыстання ў культавых мэтах. У той жа час была вернута маёмасць касцёла і пачаліся рэстаўрацыйныя работы. Праз год пачаліся набажэнствы. Остались иконы, которые уже потом в 90-е годы Володя Кислый, реставратор, их реставрировал. Там были иконы, он говорил, это 17 век, это 18 век. Но монстранция это осталась, это тоже забрали, тоже ее реставрировали. Приезжали из музеев, даже из Минска, просили, чтобы их отдали, потому что они были золотой, серебряной финифтью шиты. Естественно, это все ручная работа на натуральном шелке. Вот из этого что осталось. Нам передали, он был полностью разрушен. Этого купола не было, крыши, то есть полностью тут все это было разрушено, но силами и нас, как ордена пиаров, и прежде всего людей, верующих, которые помогали здесь, это все потихонечку отстраивалось. Ну и имеем то, что имеем сейчас. Касцёл – помнік архітэктуры класіцызму, мае выцягнутую па падоўжнай восі крыжова-купальную аб'ёмна-прасторавую кампазіцыю. Дамінуе ў ёй высокі купал над сяродкрыжжам. Галоўны фасад вылучаны чатырохкалонным порцікам. Інтэр'ер двухсветлавы. Алтары устаноўленыя ва ўсходняй частцы асноўнага аб'ёму. Бабінец з тамбурам і хоры над імі аддзелены ад асноўнага памяшкання двума калонамі.
Сцены ў інтэр'еры раздзелены паўкалонамі і аздоблены па ўсім перыметры шырокім карнізам. У галоўным алтары знаходзіцца драўляная фігура Маці Божай Фацімскай. Фігуру Маці Божай Фацімскай у 1991 годзе падчас прабывання ў Чэнстахове каранаваў папскімі коронамі папа рымскі Иоанн Павел II. Из таких главных моментов сама вот эта фигура Матери Божией, поскольку она действительно является таким важным моментом. Много здесь икон, образов с старого костела, еще этого деревянного. Есть такая тоже ценность, как мощи святого Иннокентия. Это мученик IV века. Тоже как бы случайно мы их обнаружили у нас. Зараз побач з касцёлам можна знайсці помнік знакамітай беларускай пісьменніцы Алаізы Пашкевіч, творы якой вядомыя нам пад псеўданімам «Цётка», якая нарадзілася менавіта ў Шчучыне. Паэтэса, асветніца, настаўніца, публіцыст, вучоны, медыцынскі работнік. Такую жанчыну падарыла беларускаму народу Шчучыншчына. Як паэтэса яна адкрыла новую старонку беларускай літаратуры, старонку мужнасці і барацьбы. Бурлівыя, кіпучыя, рэвалюцыйныя годы захапілі цётку, а яе кароткае жыццё паслужыла прыкладам аддання служэння народу. Яна была адным з заснавальнікаў партыі беларускай сацыялістычнай грамады, рэдактарам першага беларускага часопіса для дзяцей і моладзі «Лучынка», аўтарам зборнікаў вершаў «Хрэст на свабоду» і «Скрыпка беларуская», заснавала першыя беларускія школы, удзельнічала ў выданні газеты «Наша доля», тэатрам Буйніцкага, выступала ў розных кутках Беларусі. Талент цёткі-празаіка, на жаль, да канца не рэалізаваўся за яе ранняй смерці, але і тое, што яна паспела напісаць, уражвае сваёй мастацкасцю, вобразнасцю і глыбінёй. У Шчучына ёсць свой абярэг ад пажараў і іншых няшчасцяў – вежа з гадзіннікам. У пачатку 20-го стагоддзя ў горадзе на рынкавай плошчы з'явілася вежа-гадзіннік. У час Другой сусветнай вайны яна была разбурана. Адноўлена ў 2007 годзе. На сённяшні дзень вежа з гадзіннікам знаходзіцца на цэнтральнай плошчы горада. Ад Мінска да Шчучына каля 200 кіламетраў. Некалькі гадзін і вы трапляеце ў цудоўнае месца, дзе подый гісторыі зліўся з сучаснасцю. З гэтага спляцення і атрымаўся каштоўны ланцужок, які беражліва захоўвае хараство гэтага краю. Сёння мы наведалі касцёл Святой Тэрэзы, дакрануліся да гісторыі, пазнаёміліся з сучаснасцю. Няхай добры Бог аберагае нас, аберагае нашу гісторыю, каб мы маглі ёю захапляцца, яе падтрымліваць і развіваць. До новых сустрэч!